Ты калі-небудзь задаваўся пытаннем, у чым сапраўдная таямніца багацця Уоррена Баффета? Большасць людзей ведае пра яго паспех, але мала хто сапраўды разумее, што зрабіла яго такім незвычайным. Сёння я раскрыю тое, пра што ніхто не кажа, дэталь, якая змяніла жыццё Баффета і можа змяніць тваё таксама. І гэта не толькі пра інвестыцыі, гэта нешта нашмат больш глыбокае. Я стаў багатым, калі нарэшце зразумеў гэта, і менавіта гэты схаваны сакрэт мы будзем даследаваць цяпер. Але, кажучы пра гэта, ці чуў ты, што для дасягнення багацця і дабрабыту трэба ментальна уздзейнічаць і сцвярджаць гэтае жаданне, пакуль яно не стане магутнай сілай, здольнай прыцягнуць яшчэ больш дабрабыту. Ну што ж, пракаментуй зараз. Я хочу быць багатым. Так гэта проста, дастаткова ўвесці «Я хочу быць багатым» у каментары. Гэта дзеянне дэманструе, што ты сапраўды гатавы стаць на шлях багацця. І на працягу гэтага відэа ты зразумееш, як гэты сакрэт, які выявіў Баффет, можа падштурхнуць твайго фінансавага паспеху. Калі мне было усяго 11 гадоў, я ўжо спрабаваў сябе ў сферы інвестыцый і спрабаваў выбіраць акцыі. У той час у мяне было цалкам памылковае уяўленне аб тым, што значыць інвеставаць. Мяне цікавіла назіранне за паводзінамі акцый, лічачы, што яны былі проста лічбамі, якія ўзнімаюцца і падаюць у графіках. Я праводзіў гадзіны, маніторуючы рух гэтых графікаў, думаючы, што ніяк магу прадказаць будучыню рынку. Каб палепшыць свае навыкі, я занурыўся ў чытаны кніг па тэхнічным аналізе. Сярод кніг, якія я вывучаў, я выразна памятаю знакамітую кнігу Эдвардса і Магі, якая лічылася класікай таго часу. Я намела сотні і сотні старанак, поўных графікаў, шаблонаў і падрабязных аналізаў. І вось я, пераглядаючы кожную з гэтых старанак мноства разоў, спрабуючы паглыбіць, максімум выдаў. Я чытаў усё, што мог знайсці на гэтую тэму, думаючы, што гэта ключ да паспеху. На працягу прыблізна 8 гадоў я інтэнсіўна засяроджваўся на прадказанні руху акцый і нават павадзінаў рынку ў цэлым. Думаў, што калі змагу прадбачыць ваганні, то змагу знайсці шлях да прыбытку. Толькі пазней я зразумеў, што такі падыход быў далёка не самым эфектыўным спосабам інвеставання. І вось, калі мне было 19 ці 20 гадоў, я сутыкнуўся з чытаным Бена Грэма. У той момант нешта кардынальна змянілася ў маім мысленні. Я зразумеў, што дапускаў вялікую памылку ў сваім падыходзе да інвеставання. Я спрабаваў прадказваць павадзіны акцый памылкавым шляхам. Але як ні дзіўна, гэты пачатковы вопыт не быў цалкам дрэнным. Ён падрыхтаваў мяне да засваення новай філасофіі, калі я прачытаў кнігу «Разумны інвестар». Чытанне кнігі Грэма стала паваротным момантам у маёй даразе. Гэта было як паўнае перафармаванне майго розуму. З таго моманту мой падыход да інвестыцый змяніўся радыкальна. Я пакінуў ідэю проста купляць і прадаваць акцыі. Я больш ніколі не думаў пра акцыі як пра простыя фінансавыя інструменты, якія вагаліся дзень за днём. Замест гэтага я пачаў успрымаць акцыі як часткі рэальных бізнесаў, у якія я мог стаць сапраўдным уладальнікам. З гэтай новай ментальнасцю мае інвестыцыйныя рашэнні сталі кіравацца доўгатэрміновым бачаннем. Было ўсё роўна, ці ўздымецца акцыя на наступны дзень, на наступны тыдзень, на наступны месяц ці нават на наступны год. Я проста не турбаваўся аб гэтых ваганнях. У рэшце рэшт, я ведаў, што ніхто не можа прадказаць кароткатэрміновыя рухі рынку акцый. Аднак я разумеў бізнесы, падмуркі, якія іх падтрымлівалі, і гэта стала маім асноўным фокусам. Купляючы акцыю, я насамрэч купляў бізнес. Станавіўся уладальнікам часткі гэтай кампаніі, і мая мэта была ацаніць, ці яна моцная і ці мае патэнцыял для росту ў доўгатэрміновай перспектывы. Менавіта гэтая змена перспектывы трансфармавала мой падыход да інвеставання з таго часу. Я разумны чалавек.
глибока зацікаўлены ў тым, што раблю. З самага ранняга ўзрасту я цалкам прысвяціў сваё жыццё гэтай вобласці, цалкам паглыбіўшыся ў выклікі і вывучаючы кожны крок. Я заўсёды імкнуўся акружаць сябе людзьмі, якія выклікаюць ва мне лепшае, тых, хто натхняе і падштурхоўвае да яшчэ большага росту. Гэтая сетка падтрымкі і натхнення была ключавай для майго паспеху на працягу многіх гадоў. Самая цікавая рэч у маёй працы заключаецца ў тым, што вам не абавязкова быць геніем, каб дамагчыся паспеху, і гэта самае лепшае. Калі б я вырашыў пайсці іншым шляхам, напрыклад, у фізіку або ў нейкую іншую больш тэхнічную сферу, магчыма, я быў бы проста адным з многіх, але гульня, у якой я ўдзельнічаю, іншая. Тут вам, вядома, патрэбен пэўны ўзровень інтэлекту, але не больш, чым неабходна. Сказаў бы, што дзесьці каля 120 пунктаў IQ дастаткова, каб добра выконваць тое, што я раблю. Справа ў тым, што нават калі б ты меў інтэлекту 170, гэта не абавязкова зрабіла б цябе лепшым, чым таго, хто мае 120. На самой справе часам гэта можа нават стаць недахопам, бо лішак аналізу можа перашкаджаць прыняццю рашэнняў. Сакрэт не ў тым, каб быць бліскучым, а ў тым, каб быць сканцэнтраваным. Што сапраўды мае значэнне. Гэта не толькі інтэлект сам па сабе, але і правільная арыентацыя, здольнасць выбраць адпаведны шлях і мудрасць для прыняцця рашэнняў у патрэбны момант. Ключ да паспеху такім чынам не ў колькасці інтэлекту, які ты маеш, а ў тым, як ты яго выкарыстоўваеш. Гэта аб уменні накіроўваць свае намаганні, мець яснасць мэты і быць гатавым вучыцца пастаянна. Ведаеш, 90% людзей я толькі здагадваюся, але думаю, што не вельмі далёка ад рэальнасці, якія купляюць акцыі, не думаюць пра іх належным чынам. Большасць людзей разглядае акцыі як нешта, што павінна хутка павысіцца ў цане, часта ўжо на наступным тыдні. Яны зацыкліваюцца на кароткатэрмінавых рухах і ў канчатковым выніку лічаць рынак чымсьці накшталт казіно, дзе мэта рабіць стаўкі, спадзяючыся, што цэны толькі ўзрастуць. Калі рынак знаходзіцца ў заняпадзе, гэтыя людзі пачынаюць хвалявацца і адчуваць сябе дрэнна, амаль як быццам яны прайграюць у гульні. І менавіта тут розніца ў мысленні мае вырашальнае значэнне. У той час, як многія расчароўваюцца падчас падзеняў, я насамрэч адчуваю сябе лепш. Так, ты правільна пачуў. Падзенні на рынку для мяне – гэта магчымасці, а не праблемы. Мае перспектывы цалкам арыентаваны на доўгатэрмінавы перыяд. Калі я купляю акцыю, я не думаю пра тое, колькі яна будзе каштаваць заўтра або на наступным тыдні. Што сапраўды важна для мяне, гэта тое, колькі гэтая кампанія можа каштаваць праз 10 або 20 гадоў. Менавіта гэты гарызонт часу я бяру пад увагу, таму што менавіта там раскрываецца сапраўдная каштоўнасць. І калі цэны падаюць, я разглядаю гэта як шанец купіць больш, інвеставаць у кампанію, у якую веру па больш выгаднай цане. Логіка простая. Калі у кампаніі ёсць патэнцыял для росту ў доўгатэрміновай перспектыве, то падзены цаны акцыі – гэта як зніжка на прадукт, які ты ўжо хацеў набыць. Таму, у адрозненне ад большасці, я радуюся, калі рынак знаходзіцца ў заняпадзе. Гэта дазваляе мне назапашваць больш акцый па нізкіх цэнах, умацоўваючы маю пазіцыю на будучыню. Я заўсёды імкнуся захоўваць сваю канкурэнтную перавагу ў гульні, дзе я ведаю, што маю рэальны шанец перамагчы. Гэта адно з маіх залатых правіл. Тое, чаму я навучыўся загады, заключаецца ў тым, што калі я вырашаю нешта зрабіць, я не раблю гэта на палову. Я раблю ў вялікім маштабе. Не бачу сэнсу уваходзіць у гульню, калі не гатовы паставіць усё і гуляць на перамогу. Магу прывесці ясны прыклад. Быў момант, калі я уклаў увесь свой капітал у адну акцыю. City Service Preferred па цане ў $114 і 75 центаў.
Гэта было ў 11 сакавіка 1994 года. І з таго дня і ў мяне ніколі не было менш за 80% маіх грошай, укладзеных у амерыканскі бізнес. Ты можаш назваць іх акцыямі, калі хочаш, але для мяне яны больш за гэта. Я разглядаю іх як часткі амерыканскіх бізнесаў, магчымасці стаць уласнікам кампаній, у якія веру і якія маюць вялікі патэнцыял росту і поспеху у доўгатэрміновай перспектыве. Мая інвестыцыйная філасофія заўсёды была валодаць значнай доляй гэтых бізнесаў. Мець па меншай меры 80% майго капіталу, укладзенага ў амерыканскія кампаніі, было маёй пастаяннай стратэгіяй. Я ніколі не цікавіўся занадта вялікай дыверсіфікацыяй. Вядома, я хачу мець дом, выконваць жаданні маёй сям'і і забяспечыць камфортны лад жыцця, але акрамя гэтага я не бачу сэнсу валодаць лішкам рычаў. Напрыклад, мець 5 дамоў проста не мае ніякага значення для мяне. Гэта было бы больш цяжарам, чым перавагай. Шчасце для мяне не ў колькасці матэрыяльных рэчаў, якія я магу назапасіць, а ў тым, каб жыць простым і сканцэнтраваным чынам. Калі ты валадаеш больш, непазбежна сутыкаешся з большай калькасцю праблем. Адзін дом ужо дастаткава для мяне. Таму што я ведаю, што валадаючы 2, 3 або 5 дамамі, я толькі падвойваў бы ці патройваў бы праблемы, а не шчасце. Таму мой фокус заўсёды быў на інвестыцыях у бізнесы, якія сапраўды маюць значэнне, і пакідаць у баку тое, што не спрыяе маёй дабрабыту і спакою. Што сапраўды прыносіць шчасце? Гэта глыбокае пытанне, і для мяне адказ даволі просты. Сапраўднае шчасце прыходзіць ад таго, што я раблю кожны дзень, ад рашэнняў, якія я прымаю, і ад задавальнення, якое я знаходжу, ідучы за сваёй запалам. Што мяне робіць шчаслівым больш за ўсё, ды гэта удзел у свеце інвестыцый, асяроддзя, якое не толькі кідае мне выклік, але і дазваляе мне расці пастаянна. Ёсць 2 рэчы, якія я люблю ў гэтым. Першае – гэта тое, што я ведаю, што з цягам часу я дасягну паспеху. Гэтая упэўненасць не прыходзіць з патрэбы перамагчы іншых ці спаборнічаць у гульні «Хто лепшы». Не, справа не ў гэтым. Справа ў тым, што калі ў цябе ёсць правільныя урокі ў галаве, гульня становіцца значна прасцэйшай. Сакрэт у тым, каб зразумець, што ты сапраўды купляеш. Я не разглядаю акцыі проста як лічбы або графікі, якія ўздымаюцца і падаюць. Для мяне гэта часткі амерыканскіх бізнесаў, кампаній, у якіх я магу стаць маленькім уладальнікам. І калі я думаю такім чынам, я сапраўды шчаслівы з тым, што раблю. Дарэчы, маё шчасце яшчэ больш павялічваецца, калі рынок знаходзіцца ў заняпадзе, калі цэны на акцыі падаюць. Чаму гэта мяне радуе? Таму што гэта азначае, што я магу купіць больш гэтых кампаній за тую ж суму грошай. Гэта як быццам я карыстаюся вялікай акцыяй. Калі б я быў фермерам, напрыклад, я хацеў бы, каб цана на сельскагаспадарчыя землі ўпала, каб я мог купіць больш краў і пашырыць сваю ферму. Гэты тып логікі кіруе маімі інвестыцыйнымі рашэннямі. Для мяне цалкам разумна думаць такім чынам. Чым больш акцый я магу набыць па ніжэйшых цэнах, тым больш доляў я маю і ў бізнесах, якія, як я лічу, маюць вялікую будучыню. Менавіта гэтая ментальнасць прыносіць мне шчасце і спакой, ведаючы, што я ствараю нешта трывалае і вартаснае. Я распавяду табе, што з'яўляецца другой рэччу, якая сапраўды робіць мяне шчаслівым. Мне падабаецца быць тым, каму людзі могуць давяраць. Для мяне гэта адчуванне надзейнасці бясцэннае. Я значна больш аддаю перавагу працаваць разам з партнёрамі, будаваць нешта побач з людзьмі, якім давяраю, чым рабіць усё ў адзіночку. Вядома, калі б я абраў працу ў адзіночку, магчыма, я мог бы зарабіць яшчэ больш грошай. Мог бы сядзець у пакоі, прымаць рашэнні ў адзіночку і назапашваць багацце. Але для мяне гэта не быў бы найбольш задавальняльны спосаб жыць і дасягаць паспеху.
Цяпер уяві сабе, што не існуе рынку акцый. Дапусцім, я павінен быў бы набываць гэтыя кампаніі прыватным чынам, гэтак жа, як купляюць ферму ці будынак з кватарамі. У такім сцэнары інвестыцыі становяцца яшчэ больш адчувальнымі. Ты пачынаеш думаць пра тое, як можаш выкарыстаць грошы, якія зэканоміў, каб укласці іх у нешта, што прымусіць цябе адчуваць сябе ў бяспецы ў адносінах да будучыні, незалежна ад абставін. Гэта пра знаходжанне спосабу інвеставання, які прыносіць табе спакой, ведаючы, што раны ці пазней ты убачыш вяртанне на гэты капітал. Гаворка не ідзе пра імгненны прыбытак або пэўны момант часу. Калі я купляю ферму, напрыклад, я ведаю, што мне трэба будзе пачакаць некаторы час, перш чым пачаць збіраць ураджай. Добрыя рэчы патрабуюць часу, і менавіта такую ментальнасць табе трэба мець пры інвеставанні. Тое ж самае адбываецца пры куплі кампаніі. Гэта як набыцце бізнесу на доўгатэрмінавы перыяд таго, што будзе павышацца ў кошце і прыносіць табе прыбытак пастаянна, нават калі гэта зойме некаторы час. Ідэя ў тым, каб знайсці трывалую інвестыцыю, нешта, на што ты зможаш азірнуцца праз гады і адчуць, што прыняў правільнае рашэнне. Менавіта гэты баланс паміж цярпеннем і упэўненасцю прымушае мяне любіць тое, што я раблю, і дае мне упэўненасць, што я на правільным шляху. Людзі былі б значна больш паспяховымі інвестарамі, калі б, насамрэч, не існавала рынку акцый у тым выглядзе, які мы ведаем сёння. Магчыма, гэта падштурхнула б іх разглядаць куплю акцый як набыццё рэальных бізнесаў, а не проста як стаўку або кароткатэрміновую гульню. Калі ты засяроджваешся на трывалых і працяглых бізнесах, гэта як набыцце фермы або нерухомасці чаго-небудзь, што мае каштоўнасць і патэнцыял росту з цягам часу. Калі мы паглядзім на эканоміку Злучаных Штатаў, мы заўважым, што яна адносна лёгка аналізуецца. На дадзены момант большая частка насельніцтва Злучаных Штатаў багацейшая або мае больш дахадаў, чым у любы іншы перыяд гісторыі. Гэта не азначае, што ўсе людзі багатыя, але ў сярэднім грошай у абароце больш, і людзі маюць большую купляльную здольнасць. Каб ілюстраваць гэты момант, дастаткова паглядзець на дадзеныя буйных банкаў, такіх як Банк Амерыкі. Яны паказваюць нам, што сярэдні дэпазіт грамадзян больш высокі, чым калі-небудзь, што сведчыць пра рост агульнага багацця краіны. Акрамя таго, мы жывём у эпоху спрыяльных эканамічных умоў. Стаўкі па іпатэках, напрыклад, ніжэйшыя, чым калі-небудзь. Калі хтосьці хоча купіць дом сёння, можна знайсці фінансаваны з гістарычна выгаднымі стаўкамі. Гэта стварае асяроддзе, у якім нават 2% насельніцтва з самымі нізкімі даходамі або нават 5% найбольш нізкіх маюць лепшыя умовы жыцця, чым Джон Д. Рокфеллер меў, калі я быў дзіцем каля 6 гадоў. А што наконт 1% самых багатых? Яны, вядома, жывуць на ўзроўні камфорту і раскошы, які быў бы немагчымым некалькі дзесяцігоддзяў таму. Развіццё тэхналогій, наюнасць тавараў і паслуг, а таксама лёгкасць доступу да крэдыту спрыялі павышэнню ўзроўню жыцця такім чынам, што нават самы багаты магнат той эпохі, як Рокфеллер, ніколі б не мог уявіць. Усё гэта паказвае, што росквіт і магчымасці сталі больш даступнымі для большай часткі насельніцтва, робячы куплю бізнесаў больш рэальнай і адчувальнай для тых, хто хоча інвеставаць з доўгатэрміновым бачаннем. Давай ператворым твой дзень у нешта дзіўнае і дапаможам табе дасягнуць усяго твайго патэнцыялу. Я раскрыю тое, што я толькі што давыдаўся пра схаваны сакрэт Уоррена Баффета, які зрабіў мяне вельмі багатым. Калі ты ўжывеш на практыцы усяго 3% таго, што давыдаешся тут, ты ўжо зможаш стаць мільянерам усяго за 180 дзён, нават калі зараз у цябе няма грошай у кішэні.
Табе спатрэбіцца толькі уважліва яго слухаць. Таму вазьмі свой нататнік і ручку і запішы ўсё, чаму гэты мільярдэр цябе навучыць, каб ты стаў багатым. Гатавы зрабіць розніцу ў сваім жыцці і ў жыцці сваёй сям'і. Тады пакажы сваю адданасць і напішы ў каментарах: «Я буду багатым». Паўтары гэта: «Я буду багатым». Калі я убачу твой каментар, я адрэагую сэрцам як знак таго, што ты на правільным шляху. Твой пошук, відаў, ужо дэманструе, што ты асаблівы чалавек. Джон Рокфеллер быў, без сумневу, самым богатым чалавекам у свеце ў свой час. Яго багацце было нечым незвычайным, сапраўды ўражальным. Тым не менш, самае здзіўляльнае ў тым, што ў наш час нават той, хто мае сціплы прыбытак, можа атрымліваць значна вышэйшую якасць жыцця, чым у яго была. Гэта амаль неверагодна, калі ты падумаеш пра гэта, але гэта праўда. Сёння ў нас ёсць доступ да больш прасунутых лікаў, больш шырокай і даступнай адукацыі, забаваў на ўзроўні, які ён ніколі не мог уявіць, і транспартных сродкаў, якія робяць жыццё значна больш практычным і камфортным. Усе гэтыя паляпшэнні адбыліся на працягу майго жыцця, і гэтая трансфармацыя ўражвае. Калі б Рокфеллер хацеў паглядзець футбольны матч, напрыклад, яму трэба было б сесці у сваю карету ці аўтамабіль і паехаць на стадыён, часта сутыкаючыся з абмежаваннямі транспарту і часу. І нават тады яму даводзілася б задаволіцца назіранным толькі за тым, што адбываецца на полі, без магчымасці паўтору або падрабязных каментарыяў. А цяпер паглядзі на нашу сучасную рэальнасць. Я магу проста сесці перад вялікім экранам тэлевізара у камфорце свайго дома і глядзець любы матч, які захачу. Мне паказваюць паўторы з розных ракурсаў, тлумачаць гульнявыя моманты падрабязна, і я яшчэ магу бачыць статыстыку ў рэальным часе. Усё гэта не выхадзячы з месца, і вядома, магчыма, не ў кожнага ёсць тэлевізар такі вялікі, як мой, але будзем сумленымі. Амаль у кожнага сёння ёсць экран у распараджэнні. Будь гэта меншы тэлевізар, камп'ютар, планшет ці смартфон, тэхналогія знаходзіцца ў руках большасці людзей. І гэта не абмяжоўваецца толькі забавамі. З айфону ці любым іншым смартфонам людзі могуць заходзіць у інтэрнэт, глядзець відэа, чытаць навіны, вучыцца і нават працаваць. Штосьці, што ў часы Рокфеллера лічылася б чыстай навуковай фантастыкай, гэтая сучасная рэальнасць, у якой нават тыя, хто мае сціплыя даходы, могуць карыстацца рэчамі, пра якія самы багаты чалавек мінулага нават не марыў, з'яўляецца доказам таго, як свет змяніўся і эвалюцыянаваў. Мы жывём у эру прагрэсіўнага развіцця, якое зрабіла доступ да многіх выгод больш дэмакратычным, чым калісьці было даступна толькі для надзвычай багатых. І гэта, на мой погляд, адно з вялікіх дасягненняў нашага пакалення. Калі я нарадзіўся, стаматолагі не выкарыстоўвалі навукаіну. Так, што відавочна, што быў прагрэс, і нідзе гэта не так відавочна, як у Злучаных Штатах. Няма іншага краіны, якая б дасягнула таго, чаго дасягнула наша. Калі ты вернешся ў часе на эквівалент 3 маіх жыццяў, ты убачыш, што менш за 1% насельніцтва свету, бліжэй да паловы адсотка, жыло на гэтай зямлі. Людзі таго часу не працавалі больш, чым тыя, хто жыў у іншых частках свету. Я маю на ўвазе у плане гадзін цяжкай працы усе мелі свае непрыемныя працоўныя дні ў той час. Яны не прыбылі сюды з куфрамі, поўнымі залата. Гэта была палова адсотка насельніцтва, якое працавала тыя ж гадзіны з тымі ж узроўнямі інтэлекту. Магчыма, яны былі крыху больш выбарчымі у плане прадпрымальніцкага духу, урэшце перасекчы акіяны і сутыкнуцца з вялікімі выклікамі было не для кожнага. Прайшло некалькі пакаленняў, і цяпер гэтыя людзі валадаюць больш за 20% усёй сусветнай маёмасці. Гэта штосьці, што квітнела неймаверным чынам.
Уяві, калі б ты пайшоў да любога члена Канстытуцыйнага кангрэса у 1789 годзе і сказаў любому з прысутных прадстаўнікаў: «Хачу расказаць, якім будзе гэтае месца праз 3 вашых пакаленні. Вашы праўнукі будуць лётаць у небе. Яны змогуць глядзець спартыўныя падзеі з усяго свету. Яны будуць забаўляцца першае медыцынскае працэдуры. Яны б адразу адправілі цябе ў шпіталь для псіхічна хворых». Што ён робіць? Ён збірае 50 машын і вялікую колькасць маленькіх чекаў. Падумай пра гэта. Калі Томас Эдысан зрабіў усе свае вынахадніцтвы, ён зарабіў крыху грошай, але цяпер мы карыстаемся гэтым. Усё гэта належыць нам. Калі ты параўнаеш, што 1 гадзіна працы давала 100 гадоў таму і што 1 гадзіна працы можа прапанаваць цяпер для цябе і тваёй сям'і, гэта сапраўды неверагодна. Капіталізм кажа: пакіньце арбітра, і ўрад таксама. Але ў нас ёсць урад, які можа накіраваць капіталізм і сказаць яму, што рабіць. І яны робяць гэта, і менавіта так павінна быць. Яны дзейнічаюць па-рознаму ў розных момантах і ў розных сітуацыях. Гэта чэкі на будучыню. Гэтыя чэкі належаць мне таму, калі я захачу купіць 50 суперяхтаў, я магу. Але што гэта сапраўды значыць для мяне? Іх можна выкарыстоўваць, каб набыць больш рэчаў для іншых людзей, рэчаў, якія карысныя для іх. Няма нічога дрэннага ў гэтым. Урэшце рэшт, федэральны ўрад галоўны ад казны, і ён не павінен перашкаджаць капіталізму. Гэтак жа, як капіталізм не павінен умешвацца ў дзейнасць федэральнага ўрада. Гэта даволі проста. Усё заўсёды развіваецца. Мы пачалі ў 1789 годзе. У нас былі бізнесы, і з цягам часу яны сталі значна больш прадуктыўнымі для грамадства. Адзінае, што ты сапраўды можаш зрабіць з тым, што вырабляецца, гэта перадаць гэта іншым людзям. Гэта не так, каб 50 самых багатых людзей краіны маглі проста сказаць: «Я спажыву ўсё». Яны ствараюць прадукты. Айфон, якім я валадаю, і, магчыма, я самая менш здольная ў свеце асоба для яго выкарыстання, робіць жыццё прасцэйшым. Але гэта адбываецца ў супрацоўніцтве з урадам. Да гэтага часу у нас ёсць найлепшая сістэма, якая калі-небудзь існавала. Гэта сістэма значна лепшая, чым была раней, і праз 50 гадоў у нас будзе яшчэ лепшая сістэма. Чаму ты такі упэўнены? Ну я ўжо пражыў 91 год гэтага. Ніколі не было перыяду, калі б я перастаў верыць у гэты прагрэс. Не ўсе аспекты ідэальныя. Мы можам адступаць у некаторых момантах, і гэта здараецца нават у нашы дні. Але сапраўды ўражвае тое, што адбывалася з цягам часу. Добра падумай. Мы перажылі грамадзянскую вайну, прайшлі праз вялікую дэпрэсію, справіліся з пандэміямі і многімі іншымі выклікамі. Я упэўнены, што ў наступным годзе у нас будуць праблемы, у годзе пасля гэтага таксама і ў далейшым. Аднак нерэгулярна, але вельмі значна, бізнес працягвае развівацца, урад працягвае эвалюцыянаваць, і самае важнае, людзі працягваюць прагрэс. Мне прыемна дзяліцца з людзьмі адной і той жа ідэяй, якую я ўжо казаў раней. Але большасць з іх ніколі не зразумее яе да канца. Тым не менш, калі ты зразумееш, лепш за ўсё, калі ты хочаш інвеставаць у доўгатэрмінавай перспектыве, выбраць індэксаванне. Індекс S&P 500 – гэта ідэальны выбар для гэтага. Тое, што адбылася, вядома, заключаецца ў тым, што інстытуты любяць пашырацца, таму яны ствараюць індэксы для розных сектараў і розных краін. У той момант, калі ты гэта робіш, ты фактычна супярэчыш таму, што казаў Джек Богл. Ён казаў, што ў цябе няма дастатковых відаў, каб абраць правільныя кампаніі, што азначае, што ў цябе таксама няма дастатковай інфармацыі для выбару правільных краін. Калі ты даглядзеў гэта відэа да канца, пракаментуй: «Я застаўся да канца». Напішы гэта: «Я застаўся да канца».
Калі я ўбачу твой каментар, я буду ведаць, што ты праглядзеў усё відэа, і гэта пакажа, што ты настойлівы і цярплівы чалавек. Ты бліжэй да паспеху, чым тыя, хто спыніўся на палаве відэа. Цяпер я уяўляю, ты хочаш яшчэ больш пашырыць свае віды. Праўда, на тваім экране з'яўляецца відэа, у якім я навучу цябе, як выйсці з беднасці і дасягнуць багацця за 6 месяцаў. Націскай і глядзі зараз.